Tady bylo to přivítání všech přítomných a máme tak zhruba... Rozuměla jsem, děkuju. Дорогие коллеги, я вас поздравляю из Праги. Я директор гимназии на Затланце. Это гимназия, которая имеет 4 класса, вместе 4 ročníky и 16 классов. Я очень рада, что могу с вами говорить сегодня и ожидаю, что нам будет хорошо вместе. Vítáme vás na Zatlance. Zatlanka je naše gymnázium, které se nachází v centru Prahy. Ми вас вітаємо на Затланце. Затланка – це середня школа, наша середня школа, яка знаходиться у центрі Праги. V naší škole je celkem 16 tříd. Vždycky v každém ročníku jsou 4. Celkem máme 500 žáků a 56 učitelů. У нашій школі 16 класів, завжди 4 класи у одній паралелі. У нас 500 учнів і 56 наставників. Já bych vás dnes chtěla seznámit s tím, jak se snažíme v naší škole otvírat cesty pro studenty tak, aby se dobře uplatnili в новém тисячолетті. Я сьогодні з вами хотіла поділитися тим, як ми імкнемося до того, щоб відкривати своїм учням дороги у життя, щоб вони могли реалізуватися у 21 столітті. V době koronaviru jsme se samozřejmě museli velmi zdokonalit v užívání technologií, ale o tom bych dnes asi nechtěla příliš hovořit. Подчас сьогоднішньої ситуації з коронавірусом нам, звісно, як і всім, треба було поліпшити свої досвіди з технологіями, але не про це я сьогодні хотіла говорити. Já bych vám spíš chtěla povídat o tom, jak přemýšlíme o tom, aby se naši studenti a naši absolventi dobře uplatnili v životě. Хутчэй я хацела расказаць пра тое, як мы успрымаем, як мы думаем пра тое, як дасягнуць добрай рэалізацыі ў жыцці нашых вучняў і нашых выпускнікоў. V naší škole hodně pracujeme s klimatem a snažíme se, aby naše škola byla prostředí, které dává příležitost učitelům, studentům, ale také nepedagogickým pracovníkům. Společně pracujeme na přijetí hodnot školy, které bych vám teď chtěla představit. Для нас вельмі важна ствараць правільны клімат, працаваць над кліматам у нашай школе. Мы імкнемся да таго, каб наша школа была прасторай магчымасцяў для нашых вучняў, для нашых настаўнікаў, але і для непедагагічных супрацоўнікаў. І мы разам калектыўна прымаем так званыя каштоўнасці нашай школы, якія я вам хочу прадставіць. Když jsme o těch hodnotách školy přemýšleli, zapojili jsme do toho procesu všechny účastníky života naší školy, to znamená studenty, učitele a samozřejmě i ty nepedagogické pracovníky. A společně jsme dospěli k těmto 4 bodům. Калі мы абмяркоўвалі гэтыя каштоўнасці, у працэсе абмеркавання прынялі ўдзел усе зацікаўленыя бакі, то бок і вучні, і настаўнікі, і непедагагічныя супрацоўнікі. І мы прыйшлі да высновы, што ключавымі для нас з'яўляюцца гэтыя 4 пункты. Prvním důležitým bodem je to, abychom ve škole udržovali vzájemný respekt. To znamená, aby učitelé nebyli nadřazenými pány nad učiteli, nad studenty a studenti, aby nebyli podřízení posluchači, kteří nemůžou nějak participovat na tom, co se ve škole děje. Takže první hodnota důležitá je respekt vzájemný. Першым пунктам вельмі важным для нас з'яўляецца падтрымка ўзаемнай павагі.
То бок настаўнік у нашай школе, мы імкнемся да таго, каб это не быў нейкі начальнік для дзяцей, для вучняў, якія не павінны ўспрымацца як проста безудзельныя, проста падпарадкавальныя у гэтай сістэме. U nás ve škole pracuje velmi intenzivně školní parlament, který se schází a dává podněty učitelům, ale i vedení školy v tom, aby se zlepšovalo klima a i práce ve škole. У нашай школе дзейнічае школьны парламент, які прапануе шматлікія ідэі як настаўнікам, так і кіраўніцтву школы па тым, каб зляпшаць якасць адукацыі і атмасферы клімату ў школе. Mám velkou radost, že parlament pracuje i v době distanční výuky, scházejí se online a zrovna nedávno měli dvoudenní team building, kde dávali dohromady svoje nápady a svoje představy o tom, jak by to ve škole mělo vypadat. Я вельмі рада, што праца школьнага парламента не спыняецца і цяпер яны функцыянуюць таксама дыстанцыйна, онлайн, і 2 дні таму, напрыклад, у іх быў тимбілдинг, на якой яны дзяліліся сваімі ідэямі наконт паляпшэння клімату ў школе. Druhou důležitou hodnotou je dvojice svoboda a odpovědnost. Наступнай, другой важнай каштоўнасцю з'яўляецца пара свабода і адказнасць. U nás ve škole se snažíme velmi důsledně ctít demokratické principy a s tím svoboda samozřejmě souvisí. Мы ў школе імкнёмся шанаваць дэмакратычныя каштоўнасці, з чым вельмі звязаная свабода. Ukazuje se, že přijímat svobodné příležitosti je pro studenty mnohem jednodušší, než brát odpovědnost za svoje rozhodnutí. Učíme je, aby svobodnou volbu doprovázelo i přesvědčení o tom, že chci si za svým rozhodnutím stát. Оказывается, што для студэнтаў, для вучняў прымаць свабодныя рашэнні лягчэй, чым прымаць таксама за іх адказнасць. І таму мы вучым таму, што каб вучні за свае вольныя выбары, проста яны на іх, каб яны у іх былі упэўненыя і прытрымліваліся іх. Proto se nám někdy stává, že studenti přijímají příležitosti, ale nechtějí skládat dobře účty z toho, jak se rozhodli. Je to pro nás poměrně dost těžká práce, učíme se to i my, učitelé. І часто у нас здараецца такая сітуацыя, што студэнты, вучні прымаюць гэтую магчымасць выбіраць, але не заўсёды хочуць несці ось гэтую справаздачу ці прымаць вынікі свайго рашэння. Je to dlouhodobý proces a pomáhá nám v tom například to, že se hodně důsledně snažíme reflektovat to, co se ve škole děje. Гэта доўгатэрміновы працэс, і таму мы імкнёмся паслядоўна на працягу пэўна доўгага часу праводзіць рэфлексію над тым, што адбываецца ў школе. Dalším prvkem našich hodnot je otevřenost a odvaha. Chceme, abychom byli škola, která je otevřená tomu, co se děje za zdmi školy, aby se do školy dostával život celé společnosti a nebyli jsme jenom uzavřená buňka. Наступным элементам важным з'яўляецца адкрытасць і адвага, мужнасць. Мы імкнёмся да таго, каб наша школа не была закрытая таму, што адбываецца за сценамі школы, каб наша школа жыла жыццём усяго грамадства і каб мы не былі этой закрытай сацыяльнай групай. Proto jsem například ráda, že dneska můžu mluvit s vámi, protože to odpovídá naší představě o otevřené škole, abychom sdíleli zkušenosti, které máme a zároveň se od druhých učili. І таму я рада, што у межах гэтай палітыкі адкрытасці для нашай школы магу размаўляць таксама з вамі, дзяліцца з вамі нашым досведам, але таксама і чуць досвед іншых.
Příkladem takové otevřenosti vnějšího života školy je to, že nedávno naši studenti oslovili v online přenosu ministra školství a diskutovali s ním o tom, jak to ve školách vypadá, co by potřebovali. Прыкладам такой адкрытасці з'яўляецца тое, што практычным прыкладам такой адкрытасці з'яўляецца тое, што вучні нашай школы нядаўна звярнуліся онлайн да міністра адукацыі Чэхіі і дзяліліся з ім тым, як яны бачаць цяперашнюю адукацыю, задавалі адпаведныя пытанні. Ruku v ruce s otevřeností musí jít i odvaha, protože ve chvíli, kdy jsme uzavřeni jenom ve zdech školy, tak děláme věci, které se osvědčily, které umíme, které známe a které jsou pro nás bezpečné. Ve chvíli, kdy opouštíme bezpečné prostředí, tak musíme mít odvahu k tomu, abychom se vypořádali s věcmi, které jsou pro nás nové, které neumíme. Разам з адкрытасцю прыходзіць неабходнасць таксама ў адвазе і ў мужнасці, таму што пакуль мы жывём унутры вось закрытай супольнасцю, то нам жыць лёгка, таму што мы жывём у бяспечнай прасторы, якую ведаем, з якой маем пазітыўны досвед. Як толькі мы выходзім з гэтага асяроддзя, нам прыходзіцца разбірацца з новымі выклікамі і з новымі сітуацыямі, у якіх мы не ведаем, што рабіць. Takže příkladem takové nutné odvahy jsou expedice, které naši studenti absolvují. Jedna z takových byla do domova důchodců ještě v době, kdy koronavirus nebyl mezi námi a pomáhali tam o cizí lidi se starat. Bylo to pro ně velmi náročné. Прыкладом такой неабходнай мужнасці і адвагі з'яўляюцца так званыя экспедыцыі, экскурсіі, апошняя з якіх была яшчэ да сітуацыі з каранавірусам, калі нашыя вучні наведвалі дом пажылых людзей і дапамагалі клапаціцца аб іх. Poslední hodnotou, která patří mezi tu naši čtveřici, je aktivita a samostatnost. Snažíme se, aby studenti, ale i učitelé k životu ve škole přistupovali podle svých zájmů a podle svých možností aktivit a zároveň, aby byli samostatní. Ruku v ruce s tím pak jde i odpovědnost za to, co každý z nich dělá. Наступны пункт, чацвёрты, гэта актыўнасць і самастойнасць. Мы імкнёмся да таго, каб і нашыя вучні, і нашыя настаўнікі жылі і вялі сваю дзейнасць паводле сваіх магчымасцяў і сваіх цікавасцяў, зацікаўленняў, і каб яны былі ў гэтым самастойнымі. Але разам з тым, каб таксама прывучаліся несці адказнасць за сваё жыццё. Profil našeho absolventa je postaven na tom, že bychom chtěli vychovat studenty, kteří jsou vzdělaní, kteří umí spolupracovat, kteří se nebojí nových cest a jsou schopní svobodně a kriticky myslet. Профіль нашага выпускніка прадугледжвае тое, што мы выпускаем чалавека адукаванага, які мае багаты досвед ведаў, які умее супрацоўнічаць з іншымі, не баіцца прымаць адказнасць за свае рашэнні, таксама здольны крытычна мысліць. Zajímavá zkušenost například na téma kritické myšlení nedávno bylo na team buildingu školního parlamentu. Цікавы досвед на тэму крытычнага мыслення быў апошні раз падчас тимбілдингу школьного парламента, kdy studenti říkali, co to vlastně je to kritické myšlení. Kali вучні пыталіся, што гэта власне такое критичное мышление. A lektoři, kteří vedli ten team building, jim ukazovali, že to, že přemýšlejí o tom, co se děje ve škole, jaké dokumenty je potřeba k tomu prostudovat a jak je potřeba zaujmout nějaké stanovisko k tomu, že to je právě ta cesta ke kritickému myšlení. І тыя вядучыя, тыя лектары, якія вялі гэты тимбілдинг, звярнулі ўвагу, што тое, што гэтыя удзельнікі школьнага парламента абмяркоўваюць сітуацыю ў школе,
тое, што яны шукаюць, якія дакументы трэба для гэтага ведаць і якое становішча трэба заняць, якое становішча трэба заняць у адносінах да цяперашняй сітуацыі, гэта менавіта дарога да гэтага крытычнага мыслення. U nás ve škole máme 2 školní vzdělávací programy. V českých školách je to tak, že vlastně stát určuje, co by se ve školách mělo dělat. Tomu se říká rámcový vzdělávací program. Je to takový rámec, do kterého se státní školy musí vejít. У нашай школе рэалізуюцца 2 адукацыйныя праграмы. У Чэхіі увогуле дзяржава вызначае тое, што павінна вось нейк агульных рысах вызначае тое, што павінна вывучацца ў школах у межах так званай рамачнай адукацыйнай праграмы, вось якой павінны быць падпарадкаваныя праграмы іншых школ. A na základě těch rámcových programů si každá škola vytváří svůj vlastní školní program. V některých školách se to děje formálně, v některých školách o tom hodně přemýšlejí. І вось на аснове, засноўваючыся на гэтай рамачнай адукацыйнай праграме дзяржаўнай, кожная школа стварае сваю уласную. Некаторыя школы гэта робяць хутчэй неяк аўтаматычна, не задумваючыся. Іншыя школы вельмі дэтальна прадумваюць сваю праграму. My patříme mezi ty školy, které o tom přemýšlejí a proto jsme se rozhodli, že vypracujeme hned 2 takové programy. Мы адносімся вось да гэтай другой катэгорыі, мы вельмі абдумваем то, якія праграмы ствараем ва ўласнай школе, і таму стварылі нават 2 адукацыйныя праграмы. My vyznáváme přesvědčení, že každý člověk je jiný a má tedy ve škole jiné potřeby. Мы упэўнены, перакананы ў тым, што кожны чалавек іншы, і кожны з нас розны і мае розныя патрэбы ў школе. A to nejen studenti, ale taky učitelé. Прычым не толькі вучні, але і настаўнікі. Někteří učitelé a někteří studenti potřebují víc takovou tradiční školu, kde se hodně rozvíjejí akademické dovednosti, akademické znalosti a je tam nastolena taková jako větší disciplína, samozřejmě v rámci těch našich hodnot, o kterých jsem mluvila. Некаторыя вучні і некаторыя студэнты больш скіраваныя на такую традыцыйную стаўленне ў школе, на дасягненні, на авалоданне акадэмічнымі уменнямі, навыкамі, ведамі і на прытрымліванне такой большай дысцыпліны, канешне, у межах тых каштоўнасцей, пра якія мы казалі. A někteří jsou zase takoví, že potřebují daleko víc participovat na tom, co se ve škole s nimi děje. A jak učitelé, tak i studenti takovýhle potřebují daleko víc prostoru pro to, aby uplatňovali svoje nápady a nové věci, které do sebe vstřebávají. У сваю чаргу некаторыя з нашых вучняў і настаўнікаў маюць патрэбу больш актыўнага ўдзелу ў тым, што адбываецца ў школе і з імі, і у іх большая запатрабаванасць у рэалізаванні сваіх ідэй, свайго бачання таго, што яны даюць і тое, што яны ўспрымаюць. Proto jsme se rozhodli, že budeme mít ty školní vzdělávací programy 2. Ten první se jmenuje Objevovat a rozvíjet. І таму мы вырашылі, што ў нас будуць 2 адукацыйныя праграмы. Першая з іх гэта мае назву «Открывать» і «Развивать». Pod tím názvem se schovává myšlenka, že chceme, aby studenti, kteří se účastní tohoto programu, se objevovali pro sebe svět a pomáhali ho rozvíjet a zároveň, aby pomáhali objevovat sami sebe a rozvíjet sami sebe. Эта назва показывае тое, што мы імкнемся, каб нашыя вучні адкрывалі свет і дапамагалі яго развіваць, але таксама, каб яны адкрывалі сябе, пазнавалі сябе і развіваліся самі.
snažíme se, abychom každému studentovi pomohli objevit a rozvíjet jeho dispozice, jeho talent. Мы імкнёмся, каб кожны студэнт адкрыў і развіў свае дадзеныя, свае таленты. Takže se snažíme hodně uplatňovat individuální přístup a nabízet studentům různé možnosti projektů a i vlastně různou studijní cestu. Někteří naši studenti mají individuální studijní plán a postupují třeba v nějakých badatelských úkolech, kdy spolupracují s Akademií věd a podobně a jdou si svojí vlastní cestou. Někteří jdou společně se svojí třídou. І пры гэтым мы таксама імкнёмся рэалізоўваць індывідуальны падыход да навучання у межах розных праектаў. Часта таксама мы імкнёмся да таго, каб у кожнага з вучняў быў індывідуальны адукацыйны шлях, так званы. У некаторых нашых вучняў ёсць індывідуальны план нават адукацыі. Некаторыя з іх ідуць і вывучаюць праграму разам са сваім класам, але некаторыя таксама удзельнічаюць у даследчых дзеяннях, у даследчых праектах і супрацоўнічаюць у тым ліку з Акадэміяй навук. V současné době jsme rozjeli projekt, který jsme nazvali Vzdělávání mimo lavice a snažíme se, aby naši studenti si nacházeli příležitosti ke svému učení i mimo školu. Сёння мы развіваем праект, які называецца «Адукацыя па-за партамі» і імкнёмся да таго, каб нашы вучні шукалі магчымасці адукоўвацца і па-за сценамі школы. Mají svého patrona ve škole, svého učitele, který jim pomáhá nastolit si svoji individuální cestu za nějakým cílem. Takže například jedna naše studentka se hodně zabývá tématem spánku, spolupracuje s odborným pracovištěm, které se zabývá spánkem a ona pomáhá v jejich výzkumných úkolech. У кожнага са студэнтаў ёсць, кожнага з вучняў ёсць свой патрон, настаўнік, які дапамагае знайсці ці выбудаваць гэты адукацыйны шлях. Напрыклад, адна з нашых студэнтак вельмі цікавіцца тэмай сну, і яна супрацоўнічае са спецыяльным інстытутам, са спецыяльнай установай, якая займаецца гэтай тэмай, удзельнічае ў іх працы. Vedle toho patrona, vedle toho učitele, který pomáhá studentovi, je ještě jeho mentor, což je člověk, který pracuje v nějaké oblasti a vlastně učí toho studenta poznávat nové věci, které my bychom ve škole už jim ukázat nemohli. Акрамя гэтага нашага школьнага патрона, у кожнага вучня ёсць свой ментар. Гэта чалавек, які працуе ўжо ў канкрэтнай вобласці і дапамагае вучню адкрываць тыя веды, навыкі, якія ён бы не мог адкрыць у межах школы. Myslíme si, že tohleto je cesta budoucnosti, že vlastně studenti budou hledat svoji studijní cestu, budou daleko víc tak motivovaní a pro sebe a nakonec i pro společnost tak udělají mnohem víc. Je to samozřejmě velmi náročné na organizaci a na práci učitelů. Мы лічым, што гэта шлях будучыні, таму што такім чынам вучні змогуць шукаць менавіта сваю дарогу, будуць больш матываваныя і ў выніку зробяць больш як для сябе, так і для грамадства. Вядома, гэта больш цяжкая арганізацыйна, больш цяжкі арганізацыйны падыход для настаўнікаў. Já mám velkou radost z toho, že ti mentoři, ti spolupracovníci vně školy jsou hodně i naši absolventi, kteří se už uplatňují v nějakých oborech. Je to pěkná provázanost toho prostředí, odkud oni vzešli a toho, co vlastně v současné době dokázali nebo dokazují. Я вельмі рада, што многія з нашых ментараў, гэтых знешніх супрацоўнікаў, гэта нашыя былыя выпускнікі, якія сёння працуюць у канкрэтных сферах і рэалізаваныя. І мне вельмі падабаецца
тое, як звязана вось это асяроддзе, адкуль яны выйшлі і дзе яны сёння знаходзяцца. Současné technologické možnosti nám umožňují, aby studenti spolupracovali i s mentory, kteří nežijí v České republice, takže spolupracují s těmi, co pracují třeba v Německu nebo ve Spojených státech a podobně. Tak to je velká radost. Сучасныя тэхналогіі таксама даюць магчымасць супрацоўнічаць з ментарамі з-па-за межаў Чэхіі. Некаторыя з нашых ментараў знаходзяцца ў Германіі, некаторыя ў США, і гэта для нас вялікая радасць. Tak to je jenom stručně o tom školním vzdělávacím programu Objevovat a rozvíjet. Ten druhý se jmenuje ALT. ALT jako alternativní třída. Вось это было коротко про программу «Открывать и развивать». Другая программа называется ALT. ALT як альтернативний клас. Základní rozdíl mezi těmi dvěma programy je v tom, že v tom prvním, o kterém jsem mluvila před chvilkou, máme klasické předměty, to znamená češtinu, cizí jazyky, matematiku, dějepis, zeměpis a podobně. Kdežto v ALTu je organizovaná výuka jiným způsobem, za chvilku řeknu jak. Галоўная розніца паміж гэтымі адукацыйнымі праграмамі знаходзіцца ў тым, што у праграме «Открывать и развивать» ёсць класічныя прадметы, такія як чэшская мова, замежныя мовы, матэматыка, гісторыя, геаграфія. У той час, як у праграме «Альт», адукацыя, навучальны працэс пабудаваны іншым чынам, якім зараз раскажу. V tom objevovat a rozvíjet, v tom prvním, také používáme klasické způsoby hodnocení, to znamená, studenti dostávají známky a dostávají vysvědčení, kde jsou napsaná nějaká čísla. У праграме «Открывать и развивать» таксама прынята класічны метад ацэньвання вынікаў навучальнай дзейнасці. Мы выставляем вучням адзнакі, і таксама ў выніку яны атрымліваюць адзнакі гадавыя. Budu teď mluvit o tom ALTu. Když jsme vymýšleli tenhle nový program, tak jsme si uvědomovali, že metody, které používáme v tom starším programu, vyžadují trošku jiný přístup k výuce. Вось зараз буду казаць пра праграму «Альт». Калі мы яе распрацоўвалі, мы былі свядомыя таго, што метады, якія выкарыстоўваюцца ў старэйшай праграме, яны патрабуюць крышачку іншага падыходу. Proto jsme se rozhodli, že uděláme jinou organizaci výuky. Školní rok je rozdělen na takzvaná tematická období, která trvají asi 4 až 5 týdnů. Таму мы вырашылі, што па-іншаму арганізуем увесь працэс навучання. Школьны год раздзелен на тэматычныя блокі, якія працягваюцца 4-5 тыдняў. A učitelé připravují na tadyhleto období pro studenty velmi podrobné plány učiva, kde studenti stejně jako třeba potom na vysoké škole dostávají informace o tom, co se budou učit, co mají umět a z čeho budou skládat účty. To znamená, jaké úkoly musí splnit na to, aby mohli postoupit dál. Пры навучанні па гэтых тэматычных блоках настаўнікі прапануюць вучням вельмі падрабязныя распрацоўкі ці інфармацыю наконт таго, якія ў іх планы. Гэта там распісанае тое, што будзе вывучацца на аснове якіх крыніц, і таксама там распісана форма справаздачы, што павінны умець ці зрабіць вучні для таго, каб перейти do następnego tematycznego bloku. Když uplyne to tematické období, tak nastává týden takzvaného zkouškového období. Kali skończyается период, это тематичный период, то наступає тиждень takzwanej сесії.
Ty zkoušky mají různou podobu, jsou to testy, jsou to ústní zkoušky, jsou to kolokvia, jsou to odevzdané práce výzkumné nebo nějaké referáty, jsou to diskuse mezi učitelem a studentem a podobně. Formy экзаменования могут быть розныя. Гэта тэсты, гэта вусныя экзамены, калоквіумы, даследчыя працы, рэфераты альбо дыскусія паміж настаўнікам і вучнем. Studenti v ALTu nedostávají klasické známky. V Čechách je klasická známka 1 až 5. Nejlepší je 1, nejhorší je 5. Ale v ALTu je to jinak. Вучні у програме ALT не атрымліваюць класічныя адзнакі. Вось у Чэхіі сістэма адзнак ад 1 до 5, 1 найлепшая, 5 найгоршая. Вось у програме ALT гэтых адзнак няма. V ALTu se snažíme důsledně uplatňovat prvky formativního hodnocení, ale my jako učitelé se to taky musíme hodně učit. У ALT мы імкнёмся да рэалізацыі элементаў фарматыўнага ацэньвання, але тут і мы, настаўнікі, павінны вельмі шмат навучыцца. To znamená, že student dostává informaci o tom, jaký pokrok udělal v tom období, které absolvoval, jak se zlepšil ve svém vzdělávání. Гэта значыць, што вучань атрымлівае інфармацыю, вось гэта ацэньванне наконт таго, які прагрэс ён зрабіў за перыяд, што ён канкрэтна навучыўся. Dozvídá se to jakoby ze dvou stran. Jednak dostává informaci pomocí písmenek, kde se dozví, jestli splnil očekávání, která vlastně na něj byla kladena. Ten, který splnil ta očekávání nadprůměrně velmi dobře, jako s nějakými výbornými výsledky, dostává písmeno A. Ten, který dostává písmeno V jako výborně, ten, který splnil očekávání takovým obvyklým způsobem, dostává písmeno S, jakože splnil, a ten, který se poflakoval, nepracoval dobře, dostává písmeno H, jako že je na hranici možnosti uznání, a ten, který teda neprospěl, tak dostává písmenko N, jako nesplnil. Tu ёсць дзве крыніцы і два шляхі ацэньвання у межах гэтай сістэмы. Першы — гэта ацэньванне з дапамогай такіх літарных індэксаў, якія паказваюць, ці выканаў студэнт неабходныя патрабаванні вось у гэтым тэматычным блоку, ці не, і ў якой ступені. Тыя, хто выканаў заданні больш, чым нават у большай ступені, чым гэта было чакана, вельмі добра, той атрымлівае літару по-беларуску, скажем, Ц, цудоўна, выдатна, альбо В, выдатна. Тыя, хто выканаў у поўным аб'ёме, вось так стандартна, як чакалася, атрымлівае літару С, што значыць споўніў, выканаў. Тыя, хто выканаў гэта на мяжы, нібыта выканаў, але вельмі пры гэтым таксама лайдачыў, атрымлівае літару М, мяжа, або там Г, граніца. І вось тыя, хто не выканаў гэтыя патрабаванні, атрымліваю N-ку, як не выканаў. A vedle tohoto hodnocení, to znamená toho, jaké dovednosti a vědomosti získal student, se zároveň hodnotí to, jakým způsobem se angažoval ve svém učení. Máme 3 stupně, pracoval jako s velkým nasazením, pracoval průměrně a pracoval velmi podprůměrně, nesnažil se vůbec na sobě pracovat. І акрамя вось гэтых літарных індэксаў, якія далучаюцца да асобных навыкаў, уменняў, якія чалавек павінен быў развіваць, таксама уключаецца тут адзнака да уключанасці ў працэс навучання, у тым, як ён працаваў.
заангажаваны, то бок вот ёсць 3 ступені: альбо вось праявляў вялікую ініцыятыву, працаваў добра, альбо не удзельнічаў значна, не праяўляў зацікаўленасць у навучанні. Tadyhle ty stupně hodnocení doprovází potom ještě rozhovor s učitelem, kde si vlastně společně vyjasňují třeba, proč ten student něco nesplnil, jestli něco potřebuje od učitele, případně jak bude pracovat v budoucím období tak, aby se jeho výsledky zlepšily. Zároveň k tomu přistupuje i sebehodnocení studentů. Акрамя гэтай ацэнкі, якая так выстаўляецца вучню, пасля яе ідзе размова з настаўнікам, дзе настаўнік з вучнем разбіраюцца, чаму вучань не зрабіў тое, што мог бы зрабіць, ці што яму патрэбна ад настаўніка, каб ён лепш працаваў у наступным, ці як будзе імкнуцца ў наступных тэмах працаваць так, каб дасягнуць лепшых вынікаў. І, вядома, пасля ідзе таксама самарэфлексія. Snažíme se, aby vlastně jsme zachytili i studenty, kteří z nějakého důvodu nepracují tak, jak my si představujeme, že by měli pracovat, dostávají svoje, pokud teda mají nějaký problém třeba v rodině nebo sami mají nějaký třeba zdravotní problém, anebo i nějaký problém s motivací, dostávají individuální podporu mentora, s kterým ty své problémy řeší. Мы таксама імкнёмся вылучыць і знайсці вучняў з не найлепшымі вынікамі ці падыходам да навучання, імкнёмся знайсці, можа, нейкія праблемы, ці выявіць гэта з сям'ёй звязана, ці са здароўем, ці са здольнасцямі навучання. І тады для вучняў з такімі праблемамі ім далучаецца пэўны ментар, які курыруе яго навучанне. Vedle tohoto jiného způsobu hodnocení a motivace studentů se objevují v ALTu i nové předměty. Učíme některé předměty v tematických blocích, takže nemáme samostatně jednotlivé disciplíny, také v klasické škole, ale máme blok přírodních věd a blok společenských věd. Акрамя іншага типу мотивації студентаў і выстаўлення адзнак, іншы падыход у праграме ALT таксама да прадметаў. Як ужо адзначалася, у нас навучанне ідзе па тэматычных блоках, таму няма прадметаў класічных як такавых. У нас ёсць блок прыродазнаўчых дысцыплін і блок гуманітарных, сацыяльных дысцыплін. A ten důvod, proč jsme se k tomu tak rozhodli, je ten, že chceme ukazovat studentům souvislosti mezi jednotlivými jevy, které nás obklopují a o kterých se ve škole učíme. Je to velmi náročné pro učitele, protože takovýhle způsob učení v české škole není tradiční a oni vlastně musí úplně všechny materiály si vytvářet sami, nejsou na to učebnice a mají s tím hodně práce, ale přináší to výborné výsledky. Прычынай, чаму мы раздзелілі менавіта на два такія блокі, з'яўляецца тое, што мы хочам паказаць сувязь ці звязанасць розных з'яў навакольнай рэчаіснасці, пра якія мы вывучаем у школе. Гэта цяжкі падыход з пункту гледжання настаўнікаў. Ён нетрадыцыйны, ён не распаўсюджаны пакуль у Чэхіі шырока. І таму мы вымушаны самі ствараць матэрыялы. Гэта бярэ шмат сіл, часу, але прыносіць таксама вялікія і добрыя вынікі. Na tyhle ty blokové předměty, které učí tandem učitelů, učí tam vždycky dva učitelé, protože chceme, aby jejich práce byla spoluprací na tématech jednotlivých. Takže ty bloky jsou doplňovány ještě i jazykovou výukou. Za chvilku o ní řeknu pak. Гэтыя блокавыя прадметы, гэтыя блокі прадметныя, якія заўсёды у нас вядзе пара, тандем настаўнікаў, таму што мы хочам, каб не толькі вучні у нас супрацоўнічалі, таксама супрацоўніцтва, каб было і ў настаўніцкім асяроддзі. Гэтыя блокавыя прадметы дапоўнены таксама языкавым, моўным навучаннем.
Ještě jsem vlastně chtěla k té tandemové výuce podotknout, že ta spolupráce učitelů je velkým příkladem pro studenty v tom, jak spolupracovat, protože někdy vidí i na těch učitelích, že se jim to třeba nepovede, ta spolupráce, že musí překonávat nějaké překážky. A protože my se snažíme hodně studenty podporovat ke spolupráci, tak vlastně ti učitelé jim jdou příkladem. Я яшчэ так на полях хацеў адзначыць наконт гэтага тандэмнага навучання тое, што гэта падыход, гэтае супрацоўніцтва, сумесная праца настаўнікаў вельмі важны з'яўляецца з пункту гледжання прыкладу для супрацоўніцтва паміж вучнямі. Таму што не заўсёды гэтая сумесная праца ў настаўнікаў таксама ладзіцца, ёсць пэўнае незразуменне, і вучні таксама гэта бачаць і бачаць шляхі вырашэння гэтых праблем. Ta bloková výuka je doprovázena výukou angličtiny metodou CLIL, to znamená, že studenti se učí i odbornou angličtinu k těm jednotlivým blokům a ve vyučování potom používají cizojazyčné materiály. Вось гэтае блокавае навучанне дапоўнена вывучэннем англійскай мовы метадам CLIL. Гэта значыць, што вучні таксама вывучаюць і спецыяльную лексіку па тых прадметах, тых дысцыплінах, якія датычна тых з'яў, якія даследуюцца ў тэматычным блоку. І пры навучанні гэтым блокам таксама прымяняюцца англамоўныя крыніцы. Další předměty, které v ALTu máme, jsou tradiční český jazyk, matematika, ale máme i některé jako zajímavé nové předměty, kterým říkáme expedice. Příkladem takové expedice je divadelní expedice. У нас ёсць, вядома, і ў ALTе таксама традыцыйныя прадметы, такія як чэшская мова, матэматыка, але ёсць і новыя прадметы, якія мы называем экспедыцыя ці экскурсія ў прыклад. Напрыклад, ёсць тэатральная экспедыцыя. To je týden, kdy studenti společně s divadelníky, se skutečnými lidmi, kteří pracují v divadle, připravují svoje divadelní představení. Od začátku až do konce. To znamená, že vymyslí si svoje téma, vymyslí si svoji divadelní hru, kterou nastudují, zrežírují si ji, připraví si výtvarné zpracování scény, hudbu a podobně a potom předvádějí vlastně divákům. Гэтая тэатральная экспедыцыя заключаецца ў тым, што на працягу тыдня разам з сапраўднымі тэатраламі вучні, клас ствараюць сваю ўласную пастаноўку цалкам. Яны выбіраюць тэму, яны падбіраюць дэкарацыі, яны пішуць словы, рэжысуюць сваю пастаноўку, падбіраюць музыку і ў выніку паказваюць гэтую пастаноўку іншым. Poslední expedice byla v jedné staré sklárně, kdy studenti si nastudovali historii té továrny, nastudovali si, jak se vyrábí sklo, dozvěděli se o tom, jaké společenské okolnosti doprovázely historii té sklárny a na motivy skla a toho, co se v té továrně odehrávalo, předvedli potom to představení v těch prostorách staré sklárny. Bylo to velmi působivé. Апошняй з такіх экспедыцый з'яўлялася экспедыцыя на стары шклозавод, на старую майстэрню шкла, дзе нашыя вучні вывучалі гісторыю гэтай майстэрні, тэхналогію вырабу шкла, грамадскія акалічнасці, яе паўстанне і функцыянаванне, і па матывах працы гэтай майстэрні яны зрабілі пастаноўку, якая мела вялікі поспех, была вельмі цікавая. Cílem takovéto expedice je samozřejmě to, aby oni se dozvěděli něco o nějakém tématu, ale zároveň, aby se naučili spolupracovat, plánovat si práci, ukázat, co se naučili a podobně. Takže pěstuje se tam i spousta těch měkkých dovedností. Мэтай гэтай экспедыцыі з'яўляецца, вядома,
даведацца нешта новае пра тэму, нейкую пра новую тэму, але таксама навучыцца супрацоўнічаць, планаваць працу, умець прэзентаваць вынікі сваёй працы, то бок развіваюцца шматлікія мяккія, так званыя soft skills. Konec školního roku, když není karanténa, tak se odehrává mimo školu. Studenti odjedou do nějakého místa v České republice a dostávají badatelské úkoly, které se k tomu místu vztahují. Takže příklad naposledy byli v Jindřichově Hradci, kde se snažili dozvědět něco o historii toho místa, o kolektivizaci, o problémech sociálních, které v té době, v tom kraji zrovna jsou. Dozvěděli se něco o přírodě a vlastně výzkumné úkoly, které mají, potom prezentují. Напрыканцы навучальнага года заўсёды вось гэты завяршальны этап адбываецца па-за школай. Ну, вядома, калі у нас не было каранціну, і вось заўсёды едзем на пэўнае месца, дзе вучні атрымліваюць пэўныя даследчыя заданні. Напрыклад, апошні раз гэта было наведванне горада Інджыхов-Градец, і студэнты атрымлівалі заданні на тое, каб яны даведаліся пра гісторыю гэтага горада, пра калектывізацыю ў ім, пра праблемы гэтага рэгіёна, пра прыроду, і ў выніку вынікі сваіх даследаванняў, даследчых заданняў яны таксама прэзентуюць. Důležité je, že ty výzkumné úkoly jsou zadávány skupině studentů, takže opět se posiluje spolupráce, musí být velmi angažovaní v tom, protože si musí nastudovat odbornou literaturu, odborné zdroje a podobně. A zajímavé je, že ty skupiny jsou napříč ročníky, to znamená, že ti starší studenti pomáhají těm mladším, aby dosáhli dobrých výsledků. Важным з'яўляецца тое, што гэтыя даследчыя заданні атрымліваюць вучні ў групе. То бок тут зноў жа развіваецца здольнасць сумеснай працы, супрацоўніцтва. Тут вельмі важна вялікая матывацыя і заангажаванасць вучняў, таму што іх ёсць неабходнасць даследаваць спецыяльную літаратуру, крыніцы. Але вельмі важна таксама адзначыць, што гэтыя групы ствараюцца так званыя міжкласавыя, то бок прадстаўнікі розных класаў, розных паралелей прадстаўлены ў адной групе, і старэйшыя вучні дапамагаюць малодшым і разам прадстаўляюць сваё даследаванне. Dovolte ještě, abych řekla pár slov o některých zvláštních prvcích toho programu a za chviličku budeme končit. Součástí toho učebního plánu je i takzvané dobrovolnictví, které má posilovat ve studentech společenskou odpovědnost a i snahu vlastně pomáhat druhým lidem. Pro studenty je to velmi významná zkušenost. Асабліва, вось, дазвольце мне яшчэ прадставіць некалькі адметных элементаў гэтай праграмы навучання, і ўжо хутка будзем скончваць. Першы з гэтых элементаў гэта валанцёрства. Мы вядзём нашых вучняў праз вось гэта валанцёрства, праз гэтую грамадзянскую адказнасць, грамадзянскай адказнасці, а таксама да таго, каб нашыя вучні былі адкрытыя на дапамогу іншым. Důležité je, že všechny tyto aktivity jsou vždycky doprovázeny nějakou podrobnou reflexí toho, co studenti prožili a co se naučili. Případně, co si vlastně odnášejí z té aktivity do svého budoucího života. V tom hodně pomáhá předmět, kterému říkáme osobnostní a sociální výchova. Усе гэтыя актыўнасці яны заўсёды скончваюцца падрабязнай рэфлексіяй вучняў над тым, што яны перажылі, што яны навучыліся. І вельмі важны тут той прадмет, які ў нас называецца асобаснае і сацыяльнае выхаванне. Já nevím přesně, kolik máme času, ale myslím si, že možná budete mít ještě nějaké otázky. Tak dovolte, abych už teda honem rychle se dostala na konec. Tady máme nějaké obrázky z mezinárodních projektů a nebudu vás už tím víc zatěžovat. Nicméně chci
že až se zlepší společenská situace a budeme moct cestovat, tak vás u nás ve škole velmi rádi přivítáme. Ukážeme vám naši školu, živé studenty a živé učitele. Přeju vám, aby se vám dařilo a bylo u vás všechno v pořádku. Я не ведаю дакладна, колькі ў мяне яшчэ часу. Я думаю, што, магчыма, у вас будуць пэўныя пытанні да мяне. Таму я хутка прагартаю прэзентацыю. Вы бачылі фотаздымкі розных міжнародных праектаў. Не хачу вас гэтым зараз занадта загружаць. Я спадзяюся, што калі цяперашняя грамадская сітуацыя ў свеце палепшае і мы зможам падарожнічаць, то мы з вялікім задавальненнем прывітаем вас у нашай школе, пакажам наше навучанне і хацела вам зараз просто пажадаць поспехаў. Дякую вялікі за прэзентацыю і за такую адкрытасць. І у нас застаецца літаральна 5 хвілін на пытанні, і хацелася б запытаць, мне такое асабістае пытанне, вось каштоўнасці школы, як яны вызначаліся і у якім фармаце, колькі прайшло часу, каб вось гэтыя каштоўнасці мне ператварыць у мадэлі паводзінаў сярод настаўнікаў і сярод вучняў, якія, магчыма, былі цяжкасці на гэтым шляху. Takže děkujeme za hezkou prezentaci, za vaši otevřenost. Máme teďka asi kolem 5 minut na ty otázky. Tak první otázka hned ode mě. Jestli ohledně těch hodnot školy, jak vypadalo, jaký byl formát jejich stanovení, jak dlouho byly, nevím, formovány a jak hodně času uplynulo nebo pořád to trvá, aby se ty hodnoty aby ty hodnoty byly transformovány do modelu chování učitelů a žáků. Jestli to dodnes trvá, nebo... Ano. Pracovali jsme na nich vlastně v souvislosti s přípravou těch školních vzdělávacích programů, takže to trvalo nějakou dobu. Začali jsme diskusemi mezi učiteli, kdy jsme se snažili vygenerovat to, o co nám všem jde, a shodli jsme se na těchto prvcích. A diskutovali jsme to poté i se školním parlamentem a tam na takových fokusových skupinách se studenty. Tak to byl vznik a teď vám nechám čas na překlad. Гэтыя каштоўнасці у нас пачалі фарміравацца менавіта ў сувязі з падрыхтоўкай навучальных праграм. Як я ўжо казала, спачатку гэта ўсё дыскутавалася, абмяркоўвалася ў асяроддзі настаўнікаў. Мы прыйшлі да высновы наконт гэтых 4 пунктаў. Пасля мы іх абмяркоўвалі са школьным парламентам, а таксама праводзілі пэўныя даследаванні ці апытанні ў фокус-групах сярод вучняў. Гэта вось наконт таго, як ствараліся гэтыя каштоўнасці, як мы іх выбіралі. A já třeba nejsem příznivec toho, aby všude po zdech školy byly ty hodnoty vypsány, protože si myslím, že se to potom stává součástí takové provozní slepoty a člověk už to stejně nevnímá. Takže se snažíme k těm hodnotám vlastně průběžně vracet v nějakých reflektivních setkáních. Jak parlamentu, tak i učitelů, tak i v třídnických hodinách se k tomu vlastně vracíme a říkáme si, co to pro nás znamená v tom každodenním životě školy. Я не з'яўляюся прыхільнікам таго, каб калі мы выбралі гэтыя каштоўнасці, каб яны пасля ў нас сталі раз і назаўсёды зацверджанымі і такімі каменнымі помнікамі. Таму мы заўсёды імкнемся да таго, каб час ад часу вяртацца да рэфлектавання таго, што гэтыя каштоўнасці ў нашай працы і ў нашым навучанні, чым яны для нас з'яўляюцца і як мы з імі працуем. Důležité je, abychom s těmi hodnotami seznámili i ty studenty, kteří nově přicházejí do školy. To se odehrává většinou na adaptačním kurzu, kde vlastně studentům představujeme školu a oni společně si říkají, co pro ně ty hodnoty znamenají a jak by je chtěli ve svém studentském životě u nás ve škole naplňovat. Z гэтымі каштоўнасцямі для нас вельмі важна знаёміць сваіх новых вучняў. Гэта звычайна адбываецца ў межах адаптацыйнага курса, калі мы знаёмім іх уласна са школай.
і там вось нашы новыя вучні выказваюць тое, як яны уяўляюць сабе рэалізацыю гэтых каштоўнасцяў у працэсе навучання. A potom se hodně k tomu vrací i vlastně jednání studentského parlamentu, který má nějaká pravidla, na to dneska nemáme čas, ale vlastně i ten parlament jako takový se k těm hodnotám vrací. І часта пасля абмеркавання таго, як гэтыя каштоўнасці рэалізуюцца, вяртаецца школьны парламент. Гэта там часто абмяркоўваецца. A pomáhají nám v tom hodně průvodci, kteří pomáhají vlastně studentům ten parlament udržovat. Jsou to pedagogičtí pracovníci, kteří ale nejsou učitelé. Таксама тут нам вельмі дапамагаюць такія супрацоўнікі, педагагічныя супрацоўнікі, якія не з'яўляюцца настаўнікамі, якія дапамагаюць камунікаваць школьнаму парламенту і іншым вучням. Stačí to takhle asi. Напевно, це так хопить. Дякую. Є ще таке, певно, апошнє питання. На ваш погляд, який відсоток чешських школ так відказно підходить до формулювання своїх едукаційних програм? Яка частка учей формульовує того? Тобто, це одинки, ці певна така велика кількість? Takže otázka se týká toho, jako vašeho odhadu ohledně toho, jaké procento českých škol vlastně tak zodpovědně přistupuje k vytváření vlastních programů, těch vzdělávacích a jaké procento těch škol to spíš tak dělá jen formálně. Co byste k tomu řekla? To si netroufám vůbec říct, ale myslím si, že my jsme jako jedna z průkopnických škol v České republice. Zapomněla jsem říct, že jsme státní škola, nejsme soukromá a v těch státních školách není obvyklé takhle intenzivně přemýšlet o tom, kam vlastně ta škola směřuje. Ale já mám radost, že se k nám přijíždí do školy hodně zástupců jiných škol z České republiky a snaží se nás ptát, jak to děláme, co jsme se naučili, co bychom jim mohli předat z našich zkušeností. A zdá se mi, že se jako vlastně zvyšuje ten zájem škol nějak se profilovat a opravdu najít si tu svoji silnou stránku ve škole a na tom pracovat. Myslím si, že se to zlepšuje. Ну, вельмі цяжка адказаць на гэтае пытанне, я нават не буду, напэўна, спрабаваць, але я павінен сказаць, што наша школа, напэўна, з'яўляецца адным з піянераў у такім падыходзе ў сённяшняй чэшскай сістэме адукацыі. І я забыла сказаць, і вельмі важна гэта адзначыць, што наша школа з'яўляецца дзяржаўнай, то бок мы не прыватная школа, і у дзяржаўных школах зусім нетыпова, напэўна, на сённяшні дзень вось так інтэнсіўна абмяркоўваць гэтую адукацыйную праграму. Але таксама варта адзначыць, што зацікаўленасць у нашым досведзе і ў такім падыходзе яна расце. Да нас вельмі часта прыязджаюць прадстаўнікі іншых школ, і вось мы вельмі рады таму, што кожная школа ўсё ж такі, мне здаецца, што пачынаецца гэты працэс, калі імкнецца да прафілізацыі, да таго, каб кожная школа знайшла сваю дарогу u гэтым асяроддзі, у гэтым працэсе. Vlastně v současné době se v českém školství hodně podporuje ta vzájemná spolupráce škol a sdílení zkušeností, což si myslím, že může přispět právě k tomu, aby se školství zlepšovalo. І вось варта адзначыць, што у сучаснай сістэме адукацыі вялікі акцэнт кладзецца на ўзаемную падтрымку і супрацоўніцтва школ. І мне здаецца, што гэта правільны выбар і добры крок для развіцця нашай адукацыі. Proto vás rádi uvítáme taky. І таму мы з вялікім задавальненнем прывітаем вас у сценах нашай школы. Дякую вельмі за паведамленне. Я спадзяюся, што мы хутка зможам побачыцца чэхі з беларусамі ці на нашай, ці на вашай тэрыторыі. Děkujeme ještě jednou moc krát a doufáme, že se brzy budeme moci uvidět buď u vás, a nebo taky u nás. Těším se. Ať se vám všem daří a jste zdraví. Nashledanou.
Дзякуй, буду таксама з нецярпеннем чакаць. Будьце, хай у вас будуць шмат поспехаў, будьце здаровымі. Да пабачэння.